У меня достаточно простая ситуация семейная. У меня мать чисто русская, она с Забайкалья родом, а батька белорус. Батька говорил доброй трасянкой, мать говорила на вельми чистой и аккуратной российской мове. И я с дзяцінства адчуваў, што это две розныя нацыі. І по тэмпераменту маці абсалютна іншы тэмперамент, чым у бацькі. Бацька такі памяркоўны беларус тыповы, а маці чуць што яна там. Таму такога выбару ў мне не стаяла. Я ведаў, што я напалову, прынамсі, беларус. Ну, па-першае, хочу сказаць, што я все лето, кожнае лето праводзіў у бабулі ў вёсцы, якая была недалёка, дзе была даволі чыстая беларуская мова. Да і тут, дзе я жыў у прыватным сектары, у нас все говорили по-беларуску. Рускамоўных не было. Ну, на трасянцы такой, але вельмі сакавітай трасянцы з цудоўным беларускім вымаўленнем. Ну, хочу сказаць шчыра, што да пачатку перабудовы цяжка верылася ў тым, хутчэй адчувалася, што вот калі мы не будзем гаварыць по-беларуску, то можа мы апошнія, кажуць, вымрем. Так было до 86-10 года. А ў 86-м пачаліся рухі пэўныя, пачалося спадзяванне, што будзе мяняцца, пачала ўлада кантактаваць, запрашаць беларускамоўных на нейкіх як экспанаты такія, каб яны выступілі, каб яны там нешта вершы пачыталі. Бо вось у нас вельмі моцнае было літаратурнае аб'яднанне Крыніцы, вельмі высокага ўзроўню, на чале з Уладзімірам Арловым, які жыў у Новаполацку. І вот такім чынам мы ўжо адчулі, што можа нешта памяняецца. Вось. І гэта ўсё вот прывяло к 90-му году, калі ўжо выйшло на палітычны ўзровень, калі мы там зрабіліся дэпутатамі. Фактычна ўсе беларускамоўныя, хто балатаваліся, сталі дэпутатамі ці гарадской саветаў Новаполацку, ці абласнога, ці вярхоўнага. То есть была першая мэта все-таки прийти и реализовывать культурніцкія проекты. Але все падзеі развіваліся так хутка ў 90-91 годзе, што уже в другой палове 90-га паўстала пытанне, што трэба рабіць незалежнасць, трэба рабіць незалежную дзяржаву. У верасні 91-го года сацыолагі БДУ правялі сацыялагічнае даследаванне, а тады это дастаткова праводзілася, можна верыць тым звесткам, таму што людзі не баяліся праўду гаварыць сацыолагам. 69% падтрымалі абвяшчэнне незалежнасці Беларусі і бачылі перспектыву як незалежнай дзяржавы. 69% беларусаў. Ну, вы ведаеце, мы ж былі, кажуць, як в Расіі быў такі тэрмін «завлабы прыйшлі ў парламент». Я нават загадчыкам лабараторыі не быў, я быў старшы выкладчык Новаполацкага політэхнічнага інстытута і ніякіх пасад кіраўнічых не займаў, вось, ну, хіба з часоў камсамола. Вот. І таму, конечно, мы прыйшлі, для нас это было, калі я першы раз ступіў на парог дома ўрада, мяне калаціла. Это было вот просто такое штосьці страшнае, вот просто ступіць туды. Збіраліся мы яшчэ ў будынку БДУ насупраць. Потым нам далі пакой асобны для апазіцыі ўжо і ў доме ўрада, 363 пакой, дзе па сутнасці нарадзіліся, усе дакументы па незалежнасці нарадзіліся там. СМИ говорили, и Горбачев говорил, что за захаванне Советского Союза это будет абсолютно обновленный Советский Союз, что там будут республики иметь великую самостоятельность, практически амаль полную самостоятельность. Любой референдум, он отбывается так, как працуют СМИ. И это шла пропаганда такая, и в бюллетене было написано «за обновленный Союз», то есть за тое, чего нема. І калі распаўся вот гэты Савецкі Саюз, і калі стварылі Садружнасць незалежных дзяржаў СНД, некаторыя сталі казаць, вы парушылі волю народа на рэферэндум. Дык говорю, дык СНД это і ёсць абноўлены саюз. Все правильно, народ за это і прагаласаваў. Баяліся, а як там нафта будзе, а як там газ будзе. Ну, сказали, что белорусы, мы говорили, белорусы працавітыя, заробяць на нафту и на газ, калі толькі будем сами гаспадарамі ў сябе. І калі першы праект саюзнага договора з'явіўся, нават наши консерваторы, коммунисты, почитавши, сказали, дык нам нічога не пакідаюць. Зноў-таки, толькі Чарнобылем вы самі разбираетесь, а это в Союз, гэта в Союз ідзе, гэта в Союз, гэта ідзе в Союз. І нават Міністэрства культуры все роўно толькі саюзнае. І не дзіва, што ён не адбыўся. І сапраўды ўжо 29 жніўня, праз 4 дні пасля таго, як мы уже абвясцілі дэ юрэ незалежнасць,
Праз 4 дні прэс-сакратар Бориса Ельцина Павел Вашчанов уже сказал, что вот межи этой несправедливые, якія усталяваны этих республик, мы покидаем за собой право их перагледзець. То есть вот нават уже в первые дни там отпускать Беларусь вельмі не хотели. И ввогуле існавала концепция. Горбачев на этом и купился. И он говорил, коли белорусы выйдут с Союза, они будут опошние, 15-е. Вот. А мы вышли 6-ми. Вот. Так что вот этим можно гонориться. Белорусский народный фронт свой проект декларации еще у красавіку зрабіў, и мы его прапанавалі. Ну, яго натуральна большасць не приняла. А коли вернулись до этого пытания, то наши формулировки, скажем, про то, что войска мы маем право иметь, силовые структуры, валюту и все остальное, это уже трапило с нашей декларации туды. Все-таки лобби вот это консервативное было вельми моцно, ветеранское, консервативное, там много было военных, причем не белорусов у складе Верховного Совета. І яны якраз пачалі уже там бегаць, за што мы ашалелі, мы паддаліся вот этой агітацыі і маглі б заваліць эту дэкларацыю. Тады быў прадпрыняты бліскучы ход. Калі дайшлі до пункта 11, там было записано, што 10 пунктаў там вельмі добрых былі этой дэкларацыі, а в 11-м, што Беларусь прапануе ўсім прыступіць для распрацоўкі і прыняцця новага саюзнага дагавору. Мы скарысталіся, што за гэты пункт мы галасаваць не можам, і ў знак пратэста сыходзім з залы. І там узнік пратэсны настрой адразу ў зале. Яны кансалідаваліся супраць нас. Нас выйшла там 15 чалавек. Вот. І яны дружненька прагаласавалі, вялікай, практычна без галасоў супраць, амаль аднагалосна все, хто быў, прагаласавалі за эту дэкларацыю. Вось. І тут же вечером был митинг на площади Незалежности, и там Зенон Поздняк, выступаючи, сказал, яны не знали, что яны приняли, вось, а теперь мы их будем примушать выконывать вот эти пункты. Но вот тады якраз и з'явился момент. Не было в декларации распрацаваць документ в такой стрессовой ситуации, коли кожная гадзіна лечилась, это было бы нереально. Я лечу, что канчатковая дата нашего, кстати, вызволения и то, что мы стали незалежной державой, это все-таки 10 снежня 1991 года, когда был денонсованы союзный договор 22 года. Вот это был акт, который канчатково разорвал вот эти относины. Так что в будущем, я думаю, 25 сакавіка у нас будет День воли, 25 жніўня День обвящения незалежности, а 10 снежня День узнавлення незалежности, як у Литве. И вот, пробачьте, после этого началось уже международное признание. Одразу кожный день стали поступать там. Турция первая признала, до речі, нашу незалежность. Ось, у 91 году. Потім ще некалькі країн, не заходніх, до речі. Насуперек тим, хто розповсюджує міфи, що тут Захід розвалив Советский Союз, ми контактували. Ті ж американці приїжджали, уговорювали, трымайцеся Горбачова, ні в якім разе не скідайце Горбачова. Значит, уговорывали нас заходние эмиссары и политики не обвещать незалежность. Но вот сподобились, набрались силы и мужности, вот эта большесть, и приняли незалежность 25 жніўня. Найперш страх быў з ядерной зброі. Для іх это глобальное пытанне. Яны бояліся, што калі распадзецца Советский Союз, што ядерная зброя трапіць ва ўсе рэспублікі, і там потом невядома, што будзе, які контроль и прочее. Вот на этой историчной сессии один из самых таких твердолобых ветеранов выступил. Давайте спынять дискуссию, и або мы застаемся в Беларуси, або мы будем паўночна-заходнім краем. Наши люди не были, я уже докладно могу сказать, у роспачы от того, что обвестили незалежность, и не боялись этого. И они просто бачили вот крах этой союзной политики, крах коммунистичной партии, крах того, что з ёй было звязано с твердолобыми частками. А Горбачёва уже просто з яго посмеивались, он перестал быть авторитетом так само. Хотя он твердолобым не был, ясно, але он уже перестал быть авторитетом. И это все разом склалось на то, что люди, прынемся ў невядомасць, паплывем, але паплывем кудысьці. Мы ідэалогію нацыянальнага адраджэння паспрабавалі замяніць ёй вот гэтую савецкую, так сказаць,
тоталітарна-інтэрнацыяналістычную ідэалогію. І это часткова спрацавала. Актыўныя людзі это прынялі. Вот недалёка ад Полацка горад Новополацк, в якім мяне выбіралі дэпутатам. Не скажу, там, в прынцыпе, вельмі вялікая колькасць была прыезджых з Расіі. Ну, персанал этих буйных заводаў, много было прыезджых з Расіі. Яны там, скажем, да беларускай мовы трохі насцярожана ставіліся, але збольшага адукаваныя людзі разумелі. Но все-таки большасць живем у Беларусі, ядзім беларускі хлеб, ядзім беларускае сала, значит, трэба беларускую мову вучыць, значит, трэба дзяцей как-то аддаваць у беларускія класы і школы, якія сталі з'яўляцца гімназіяй. Горш было з чыстымі беларусамі. Калі мы набіралі першы клас у 87-м годзе у Новополацку, збіралі подпісы па хатах, сабралі много подпісаў, где-то 30 подпісаў мы сабралі, думалі, што можа і 2 класы адчынім адразу. Вось. Но потым бліжэй к 1 верасня сталі забіраць там бацькі заявы назад і забіралі беларусы. Выніку у нас быў унікальны паводле свайго нацыянальнага складу першы клас. Там было 4 рускіх, 4 украінцы, 2 казахі, узбек, грек, хто-то там яшчэ, і сын Владимира Орлова, малодшы, які ішоў якраз у першы клас. Вось. Адзіны беларус быў у гэтым беларускім класе. То есть праблем было больш з нашымі людзьмі, якія ўсяго баяліся. Вось, як калісьці мне расказваў Олег Трусаў, казаў, што калі ён перайшоў на беларускую мову, яго бабуля заплакала, якая выхоўвала яго, сказала: цябе ж заб'юць. Бо памяць это праз тое, што менавіта беларускамоўных вынішчалі пад корень, яна жыла ў людзей. Мы были под уплывом кніжак Міколы Ермаловіча, і, конечно, но мы тварылі міф. Вот тады былі мы моцнай дзяржавай, тады была у нас беларуская адукацыя, беларуская эканоміка, ўсё было беларускае, значит, вот гэты міф мы усяляк падтрымлівалі. Але праўды не хапала, людзі шукалі эту праўду, людзі чыталі часопісы, чыталі там уже і прэсу не толькі дзяржаўную, неафіцыйную і паўлегальную. Вось, і это карысталася попытам. Я помню, калі прывозілі этой фармату ўлёткі газеты надрукаваныя в Эстоніі, у друкарні, то яны хадзілі з рук у рукі, людзі перадавалі у горадзе, з рук у рукі хадзілі, чыталі, па-беларуску, дарэчы, чыталі. Пры тым, што быў эканамічны спад, і праз тое, што не ўдалося памяняць камуністычны ўрад і прывесці рыначны сапраўдны ўрад да ўлады, гэта накладалася на эканамічны крызіс, і, конечно, гэтым дыскрэдытаваліся пэўныя ідэі. То есть приписывали, як быццам мы кіруем этой дзяржавай, а не ўрад. А сессии шли прямые трансляции. Мы были в этом зацікаўлены, потому что люди павінны былі інфармацыю эту атрымліваць. І у людзей узнікала ўражанне, мы гаворым больш за ўсіх, потому что нам было што заўсёды гаварыць, мы свае законапраекты пісалі. Я сам асабіста прымаў удзел у напісанні 36 законапраектаў. Прычым 5 з іх фактычна я напісаў аснову, там только потым праўкі нейкія ўносілі. Мы реально працавалі як парламентарыі. І у людзей стваралася ўражанне. Вот яны чуюць, это радыё тады в кожным доме было, это кропка радыё, да, она працуе, і цэлы дзень ідзе сесія. І самыя разумныя словы гавораць тыя, хто гаворыць па-беларуску, это мы. Значит, а раз разумныя, значит, яны кіруюць. Узнікае, раз яны гавораць много, выступаюць, кіруюць. Кебіч жа не выступаў много. Ну, я хочу зноў такія гістарычныя паралелі. Пасля першай расійскай рэвалюцыі 5-го года быў перыяд рэакцыі. Сажалі, высылалі ў Сібір, зачынілі арганізацыі всякие, там в эміграцыю много з'ехала людзей. Значит, праз 12 гадоў эта сістэма абрынулася. Другая ситуация, тая ж Польшча, калі я ўзгадаў. От приезду Папы Римского в Польшу 79 год до первых адносна свободных выборов в 89-м 10 годов прошло. Час гістарычны сціскаецца. Все, на што раней патрабаваліся то 100-годдзе, то 10-годдзе, то, так сказать, цяпер адбываецца хутчэй.
Вось. И я, конечно, хочу сказать, что гістарычна я, конечно, оптимист. Мы уже люди не молодые, может, конечно, в этой ситуации можем и не дожить, но молодое поколение доживе до іншага жыцця, это я могу сказать 100%. И до жыцця, где будут поважаться люди, где будут поважаться думки, где не будут затыкать рты, где будут слухать, выслухоўваць гарызантальныя сувязі, а не толькі вертыкальныя будуць існаваць. Гэта эпоха не так далёка.